У музеі старажытна-беларускай культуры ў Менску захоўваецца вельмі прадстаўнічы экспанат, які адразу кідаецца ў вочы ўсім наведнікам. Гэта 4 надмагільныя скульптуры ў поўны рост. Адна з якіх выяўляе рыцара ў даспехах, які ляжыць, падпёршы галаву рукой, а 3 іншыя скульптуры жанчыну вельмі строгай, амаль манаскай вопратцы. Унікальная надмагільная экспазіцыя дайшла да нас з самага пачатку 17 стагоддзя і прэзентуе найстарэйшы захаваны ў Беларусі прыклад багатага магнацкага пахавання часу росквіту Вялікага княства Літоўскага. Гэта надгробак вялікага літоўскага падканцлера Паўла Стэфана Сапегі і ягоных 3 жонак. Павел Стэфан Сапега – прадстаўнік аднаго з наймагутнейшых магнацкіх радоў ВКЛ. Пражыў доўгае і насычанае жыццё. У маладосці атрымаў пасаду канюшага ВКЛ, у 1600-х гадах здзейсніў паломніцтва ў Рым і меў аўдыенцыю папы рымскага Клімента VIII. У 1609-11 гадах браў удзел у смаленскай кампаніі, дзе страціў руку. Па вяртанні з вайны Павел Сапега разгарнуў маштабнае будаўніцтва ў родавым маёнтку Гальшаны. У выніку паўстаў адзін з найбольш пампезных палацаў свайго часу, руіны якога да сённяшняга дня захаваліся ў Гальшанах і натхнялі Владзіміра Караткевіча на ягоныя творы. Таксама Сапега пабудаваў вялікі манастырскі комплекс францысканаў, які цяпер стаіць у цэнтры вёскі. Няпростым было і сямейнае жыццё Сапегі. Ён быў жанаты 4 разы. Рэгіна Дыбоўская, Эльжбета Веселін, Кацярына Гаслаўская, Соф'я Даніловіч. Першыя 3 жонкі Сапегі памерлі ад розных хваробаў. А сам Павел Сапега памёр у 1635 годзе ў сваім замку ў Гальшанах. Паводле тагачаснай традыцыі яго пахавалі ў родавым маёнтку, у касцёле, які ён сам зафундаваў. Пры гэтым ён быў буйным магнатам і заўважным палітычным дзеячам свайго часу. Таму пахаванне мусіла выглядаць адпаведна, прадстаўніча, у стылі свайго часу. А тады найвышэйшую праяву раскошы ў сферы могілкавага стылю былі скульптурныя кампазіцыі з мармуру ў рыцарскіх даспехах. Часцей за ўсё рыцары альбо ляжалі, альбо напалову ляжалі. Важна было паказаць, што яны заснулі, але пры гэтым узіраюцца ў гэты свет і глядзяць на сваіх нашчадкаў. Менавіта такім і зрабілі надгробак Паўла Сапегі, ягоных 3 жонак. Усе постаці зробленыя з мармуру вельмі добрым майстрам. Твары сужэнцаў спакойныя і нібыта глядзяць у вечнасць. Усе жанчыны трымаюць у руках малітоўнікі. Мы не ведаем, як дакладна размяшчаліся гэтыя фігуры ў агульнай кампазіцыі надмагілля. Да сярэдзіны 20 стагоддзя францішканскі касцёл перажыў шмат катаклізмаў. Ён і гарэў, і некалькі разоў быў разрабаваны, і адзін раз амаль цалкам перабудаваны ад фундаменту. Відаць, у нейкі з гэтых катаклізмаў было разбуранае і надмагілле, але фігуры цалкам захаваліся. У 1970-х гадах навукоўцы перавезлі іх у Менск у музей старажытна-беларускай культуры. Шмат год яны захоўваліся там, лежачы ў шэраг, нібыта адна маналітная пліта. Але ў 2022 годзе музейныя работнікі пераабсталявалі надгробак па прыкладзе пахавання Льва Сапегі, якое захавалася аўтэнтычна ў віленскім касцёле святога Міхаіла. Яно было зроблена прыблізна ў той жа час для сваяка Паўла Сапегі і вельмі падобнае паводле выявы скульптурных кампазіцый. І цяпер гэты надгробак Паўла Сапегі экспануецца менавіта ў такім вось выглядзе. У чым жа непаўторная каштоўнасць і унікальнасць артэфакту для Беларусі? Па-першае, гэта адзін з нешматлікіх захаваных узораў манументальнай скульптуры позняга рэнесансу на нашых землях. Ён сведчыць пра высокі ўзровень мастацтва і культуры ў Вялікім княстве Літоўскім. Па-другое, надмагілле Паўла Сапегі не толькі мастацкі твор, але і гістарычны дакумент. Яно дазваляе нам лепей зразумець эпоху, жыццё, побыт магнатаў і іхнія вераванні і ўяўленні пра замагільнае жыццё. Па-трэцяе, гэта помнік, які нагадвае нам пра веліч роду Сапегаў, якія адыгрывалі ключавую ролю ў гісторыі Беларусі. І нарэшце гэта яркі прыклад таго, як праз стагоддзі мы можам аднавіць і захаваць для будучых пакаленняў каштоўныя артэфакты, якія ёсць неад'емнаю часткаю нацыянальнай ідэнтычнасці.